Я не магу сказаць, што гэта быў страх адзіноты. Гэта быў больш такі экзістэнцыйны страх, гэта быў страх смерці ў найбольшай ступені. Прычым не такі страх кшталту "я памру", а страх кшталту таго, што калі я памру, то, напрыклад, што будзе з маімі дзецьмі, страх таго, што ўсё тое, што было ў маёй галаве, яно застанецца толькі ў маёй галаве, знікне. І зараз мне трэба яшчэ больш працаваць, мне трэба ўсё гэта пакінуць пасля сябе. Трэба яшчэ больш сябе нагрузіць. Вось гэты страх ператварыў маё далейшае жыццё ў нейкі такі суцэльны марафон, які працягваецца да сённяшняга моманту. Але адзіноты я не задумвалася на той момант пра адзіноту. Можа быць, мне пашанцавала, у мяне ёсць дзеці, і я на сённяшні момант, пакуль яны яшчэ не дарослыя, я не магу ніколі адчуць сябе самотнай. Мне бы нават хацелася бы дома пасядзець адной, але я не памятаю, калі гэта было апошні раз.